Вітаю ўсіх, я вельмі люблю ездзіць на ровары ў розныя цікавыя мясціны. І менавіта пад Гомелем у 7 кіламетрах ад Новабеліцы знаходзіцца паляўнічая сядзіба Паскевічаў. Сёння я хацеў бы з'ездзіць туды і паказаць, што можна было б зрабіць, каб пераўтварыць гэтую самую каранёўку ў турыстычны магніт гомельскага раёна. Ну што, паехалі! Дарога на каранёўку распачынаецца каля новабелецкіх элеватараў, і на першым кавалку траса, гэта прыкладна 1700 метраў, ёсць нават адасобленая ад дарогі пешаходна-роварная сцяжынка. Але пры набліжэнні да чыгуначнага пераезда гэтая сцяжынка сканчаецца, і далей дарогу даводзіцца дзяліць ужо з аўтамабілямі, выязджаць на саму трасу. How could I forget to mention the bicycle is a good invention? Sitting there in a silent movie beside the only girl who really ever knew me. Пры гэтым аўтамабілі разганяюцца да 100 км ў гадзіну, а ўскрайкі дарогі, па якіх даводзіцца рухацца, часта бываюць пакрытыя разнастайнымі ямінамі, пры аб'ездзе каторых шырыня дарогі скарачаецца яшчэ больш. Камфортнай такую поездку, конечно ж, не назовешь. У гэтым і ёсць першая праблема, то бок адсутнасць цэльнай сцяжынкі ад Новабеліцы да каранёўкі. Пры гэтым у нас жа вельмі часта кажуць пра развіццё турызму, а іншыя людзі наадварот наракаюць, што ў нас няма чаго глядзець. Маўляў, на Гомельшчыне вельмі мала цікавых куточкаў, якія варта наведаць, мала прыгожых краявідаў. Але спадарства, насамрэч, справа часцей за ўсё бывае ў адсутнасці належнай інфраструктуры. Атрымліваецца, мы самі сабе не цікавыя. Хоць пры належным падыходзе карысць была б усім, бо наяўнасць тут адасобленай пешаходна-роварнай сцяжынкі гэта ж і экалагічны адпачынак, і спорт, і магчымасць убачыць нешта новае. Прычым, як бачна, магчымасці да падаўжэння гэтай сцяжынкі тут ёсць. Разам з урбаністычнай ініцыятывай Смарт Гомель мы нават рабілі візуалізацыю таго, як гэта магло б выглядаць. Трэба ўсяго толькі прыкласці трошкі намаганняў. Як толькі мы набліжаемся да каранёўкі, то адразу заўважаем, калі для аўтамабіляў паркоўка яшчэ ёсць, то вось свой ровар вам давядзецца прычапіць хіба што да агароджы. Каля самага ўвахода заўважаем, што паколькі сядзіба зараз належыць леснікам, то і правілы знаходжання на яе тэрыторыі зараз дыктуюць яны. Так вось, знаходзіцца тут у святочныя і выходныя дні забаронена. Плюс да гэтага яшчэ ўлічыце, што працоўны дзень у іх звычайна да 5 гадзін вечара. Таму калі вы раптам самі альбо з сябрамі выберацеся сюды на выходных, каб убачыць гэтую сядзібу, у вас будзе чакаць замкнёная брама. Мне нават давялося пачуць абгрунтаванне, чаму так было зроблена. Маўляў, на выходных сюды прыязджала вельмі багата вясельных параў, якія ладзілі тут свае фотасесіі, а мясцовыя гультаі хадзілі сюды, каб пажлуктаць піва, ну і адпаведна пакідалі за сабой смецце. Але спадарства, ў 21 стагоддзі гэта вельмі лёгка вырашаецца. Пастаўце трохі больш месцаў для адпачынку, тых жа самых лавачак на тэрыторыі, размясціце тут сметнікі, тых, хто кідае смецце на зямлю, адпаведна штрафуйце, ну а за тэматычныя і святочныя фотасесіі бярыце проста невялікія грошы. Перад самой сядзібай размешчана сажалка. На жаль, апошнія гады яна вельмі хутка высыхала і летам уяўляла сябе такую высахлую лужыну. Гэтым разам нам трохі больш пашанцавала, былі вельмі багатыя на снег зімы, але я чуў таксама, што падчас апошняй рэканструкцыі, калі паглыблялі, вычышчалі дно гэтай сажалкі, закранулі нейкія мясцовыя крыніцы, таму паступленне вады сюды знізілася. У любым выпадку хацелася б, каб сажалка выглядала вось так, як і сёння. Цяпер што да гісторыі самой сядзібы. Так вядома, што тут месціўся адзін з фальваркаў румянцавых, гэткі
цельны вытворчы комплекс. Яны тут выраблялі гарэлку і таксама цэглу. У 1830-х годах Сергей Петрович Румянцаў прадаў Гомель разам з усімі землямі, фальваркамі, якія належалі яму, дзяржаве. Яму былі вельмі неабходныя грошы. І ўжо ў 1834 годзе Гомель і, адпаведна, усе астатнія валоданні набывае багаты і вельмі славуты фельдмаршал расійскай імперыі Іван Фёдорович Паскевіч. Але сядзібай у Кранёўцы больш займаўся ягоны сын Фёдор Іванович. Першы праект новай сядзібы ў Кранёўцы стварылі яшчэ ў 1861 годзе. Тады будынак меўся быць пабудаваны ў форме літары П, мець мезанін і 3 ўваходы. А на галоўным фасадзе вокны і дзверы мусілі ўверсе сканчацца гэткімі гатычнымі аркамі. Але гэты праект Фёдор Іванович адхіліў. За новы праект узяліся вядомыя архітэктары з Санкт-Петербургу Александр Пель і Роберт Гедеке. У 1866 годзе будаўніцтва сядзібы было збольшага скончана. Прычым сюды дастаўлялі самыя лепшыя будаўнічыя матэрыялы, тыя ж самыя панелі, паркет і нават французскія шпалеры дастаўлялі з паўночнай сталіцы. Паколькі новая сядзіба мусіла быць месцам для адпачынку, а яго галоўным відам для Паскевіча было паляванне, то сюды дастаўлялі разнастайныя тэматычныя рэчы. Напрыклад, чучала глушца, галаву бізона, тура. Уявіце сабе, тут меўся нават уласны трон з рагоў і капытаў ласей. У 1880-х годах шмат якія элементы упрыгожылі якасным камнем і мармурам, прычым дастаўлялі яго адмыслова ад італьянскіх гандляроў Тузіні і Росі з Кіева. Кіраваў усімі будаўнічымі працамі тады архітэктар Аскар Вегенер, таксама з Санкт-Петербургу. На той момант унутры сядзібы мелася 13 дзвярэй, 9 пячэй, 3 коміна і нават гаўбец. Канешне, мелася тут і вялікая сабакарня, дзе трымалі разнастаўныя паляўнічыя пароды сабакаў. Паводле гістарычных звестак іх тут было каля 100 асобін. Прычым у сабакаў тут меўся не толькі ўласны домік, была ў іх таксама і ўласная кухня, за імі даглядалі, за імі быў рэгулярны дагляд медыцынскі і таксама займаліся рэгулярна іх дрэсурай. А ў опісе сядзібы за 1892 год прыгадваецца і сабака па мянушцы Лорд. Магчыма, менавіта ягоныя парэшткі гэтага улюбёнага сабакі князя Паскевіча зараз захоўваюцца ў цэнтральным парку Гомеля. Акрамя ўсяго гэтага, сядзібны комплекс уключаў у сябе таксама і стайні з кватэрай для фурмана, дом для канторы і канторніка, загоны для ската, лазню, птушнік і нават фазаннік. У апошнім утрымліваліся залатыя, срэбныя багемскія фазаны, амерыканскія бронзавыя памесныя індыкі, даніэлкі і дзікія качкі. Паводле ўсё таго ж вопісу 1892 года тут пражывала каля 300 асобін птушак. А паляванні, спадарства, якія тут былі паляванні. Напрыклад, дзеля аблавы на ваўкоў у жніўні 1887 года сюды запрасілі дваранаў крушэўскіх, а менавіта ім да рэвалюцыі належаў так званы паляўнічы домік у Гомелі, барона Нолькіна. Ягоным імем раней называлася вуліца, якую мы цяпер ведаем як вуліцу Ланге, таксама прадстаўнікоў дваранскага рода Цютчавых. На гэтым паляванні прысутнічаў аб'ездчык Макаранка, егермейстар Траскоўскі і сабакар Кобзараў. Але ўсе гэтыя забавы для багатых скончыліся пасля рэвалюцыі 1917 года, калі сядзіба і ўсё, што належала да яе, стала часткай народнай гаспадаркі. За савецкім часам у Кранёўцы пабудавалі новы цагляны завод, дзе ў 30-х годах сялілі адпушчаных на волю зняволеных. Для іх пабудавалі нават адмысловыя драўляныя баракі. Падчас Другой сусветнай вайны сядзіба, на жаль, згарэла і была потым ужо адноўленая. Сёння сядзіба ў Каранёўцы, якая належыць мясцоваму лясніцтву, вельмі прыгожае і дагледжанае месца. На яе тэрыторыі, канешне, расце некалькі дрэваў хворых на амялу, але я мяркую, гэта можна лёгка выправіць. У любым выпадку Каранёўка месца цікавае і вартае наведвання. Але каб ваш візіт сюды быў камфортным і прыемным, трэба змяніць некалькі праблемаў, якія я ўжо сёння агучваў. Але мала казаць, і таму я стварыў онлайн-петыцыю, каб да Каранёўкі падоўжылі вось тую самую пешаходна-роварную сцяжынку. І падпісацца пад ёй можа кожны з вас. Давайте пакажам, што сядзіба ў Каранёўцы цікавая не толькі мне адному, і што гэтым месцам варта займацца мясцовым уладам і надалей.
Акрамя гэтага, я яшчэ ў бліжэйшы час дашлю звароты, каб на тэрыторыі сядзібы размесцілі па магчымасці дадатковыя лавачкі і сметнікі, усталявалі вось тую самую паркоўку для ровараў каля ўвахода. Вельмі важна, каб быў перагледжаны і час знаходжання на тэрыторыі сядзібы, каб вы на выходных, прыехаўшы ў Каранёўку, не пацалавалі замок на ўваходзе. Канешне, абласное ўпраўленне па спорце і турызме мусіць распрацаваць адмысловы турыстычны маршрут у Каранёўку. Атрымае ад мяне асаблівае прывітанне і Дзяржаўтаінспекцыя, паколькі бяспека пешаходаў і раварыстаў, якія спрабуюць дабрацца да Каранёўкі, гэта і іх задача. Я перакананы, што такімі крокамі можна пераўтварыць сядзібу ў Каранёўцы са звычайнага адміністрацыйнага будынка ў вельмі прыцягальнае месца ў нашых ваколіцах. Але адзін я з усім гэтым не дам рады. Таму мне патрэбныя заўжды валанцёры, людзі, якія гатовы хоць чымсьці дапамагчы. І калі вы хацелі б далучыцца да гэтага працэсу, вы ведаеце, як выйсці са мной на сувязь. Давайте разам зробім Каранёўку турыстычным магнітам нашага рэгіёна. Подписывайтесь на мой канал, дзяліцеся сваімі каментарамі і заўвагамі. Всяго найлепшага.